Красивый торговый центр города Минска, столица Беларуси. Гандлёвый центр городу Мінску, городу-герою Мінску, столица. Вельмі прыгожий, вельмі прыемны, гучыць музыка. І атрымліваеш натхненне, калі завітаеш у гэты цэнтр. Але ж патрэбны сродкі, каб хадзіць не як у музей, а рабіць пакупкі. Калі ласка, каб мець сродкі, націскайце на маленькае фото справа і пераходзіце па ссылцы. Чакаю вас.